Гэтая зіма запомніцца беларусам як адна з самых снежных. Як паведамілі ў абласным гідрамедцэнтры, снежная покрыва ў Гомелі утрая перавысіла сярэдняе шматгадовае значэнне для трэцяй дэкады студзеня. На раніцу панядзелка, 28 студзеня, яна склала 36 сантыметраў. Яшчэ вышэйшым гэты паказчык быў у Васілевічах Рэчыцкага района, дзе ў нядзелю 27 студзеня дасягнуў адзнакі ў 39 сантыметраў. Сярэдні паказчык шматгадовы гадовых значэнняў для трэцяй дэкады студзеня 12 сантыметраў. Абсалютным рэкардсменам па вышыні снежнага покрыва ў Гомелі быў 1967 год, калі горад накрыла снежная падушка ў 59 сантыметраў. У цэлым па вобласці паказчыкі значна адрозніваюцца, бо па захадзе рэгіёна тэмпературны рэжым перыядычна не дазваляе снежнаму покрыву ўтрымлівацца. Да прыкладу, у Жыткавіцкім раёне Новы год сустракалі без снегу, але ў пачатку студзеня ситуация изменилась. Меж тем у Гомеля снежный полог усталяваўся 15 листопада минулого года и с тех часов полностью покуль не разбурался.